Ничего себе! Дякую вам вялікі, шановныя, за то, што вы сёння наведалі нас. Я думаю, гэта вельмі каштоўна для Віці, што вы тут усе разам, вся сям'я сабралася. І гэтае пачуццё, якое сёння прывяло вас сюды, гэта якраз і ёсць тая самая любоў. Любоў — гэта маленькія цагліначкі, з якіх ствараецца ўвесь гэты сусвет. З іх будуюцца домікі, з іх растуць кветачкі, дрэўцы. Ствараюцца палі, лясы, вёскі, гарады, велічэзныя мегаполісы і маленькія краіны і вялікія імперыі. Гэта тое, што атачае нас кожны дзень, тое, што прыносіць нам усмешку, тое, што прыносіць нам абдымкі, слёзы радасці. Таму, калі ласачка, вось гэтае пачуццё любові, якое напаўняе нас, яно павінна заставацца там назаўсёды. Гэта і галоўная наша зброя, і галоўны наш абярэг, і ахова ад усяго, што з намі здараецца дрэннага. Тому носіть її з собою, як ваш талісман. А яшчэ ласка, не забывайтеся марыць, бо з мары ўсё пачынаецца. Спачатку мары, потым мэты, а потым здзяйсненне іх. А як звычайна мараць людзі? Ёсць варыянты, як звычайна мараць. Напрыклад, калі глядзець на зорачку, так? Нет, детская засада перед сном, каждую ночь. Глядзець на зорачку. І вось пачынаюць на іх глядзець, а яна не працуе. І вось для вас упадзе зараз невялічкая зорачка, і яна можа доўга-доўга падаць. А вы усе паглядзелі на яе і загадалі свае жаданні. Самае неверагоднае, самае цудоўнае. Все тое, чаго заўсёды хацелася. Опа! Нічого собі. З вами був лялечний театр «Ванлійка. Дом слави». Дякую вам. Дякую, що прийшли до нас.